4 кніга цароў, раздзел 21. Манаса меў 12 гадоў, калі стаў царом, і 55 гадоў ён цараваў у Єрусаліме. Маці яго называлася Хапсіба, і дапускаўся ён ліхоты перад абліччам Господа паводле агіднасцей народаў, якіх знішчыў Господ перад абліччам сыноў Ізраіля. І зноў адбудоўваў ён узгоркі, якія знішчыў Эзекія, бацька яго, і пабудаваў ахвярнікі Баалу і зрабіў слуп, як рабіў Ахаб, цар Ізраіля, і пакланяўся усяму войску нябеснаму і служыў яму. І пабудаваў ён ахвярнікі ў доме Господавым, аб якім сказаў Господ: «У Єрусаліме змяшчу я імя маё». І пабудаваў ён ахвярнікі ўсяму войску нябеснаму на абодвух панадворках святыні Господавай. І правёў ён сына свайго праз агонь, і займаўся варажбой і чарамі, і паставіў прарокаў, і павялічыў колькасць вешчуноў, так што рабіў ён зло ў вачах Господа і гнявіў яго. Таксама паставіў ён слуп Асеры, які зрабіў у святыні, пра якую Господ сказаў Давіду і сыну яго, Саламону: «У гэтай святыні і ў Єрусаліме, які я выбраў з усіх пакаленняў Ізраіля, я змяшчу імя маё навечна. І больш не прымушу я нагу Ізраіля блукаць далёка ад зямлі, якую я даў бацькам іх, калі толькі будуць яны на справе пільнаваць усё тое, што я загадаў ім, і ўвесь закон, які даў ім паслугач мой Майсей». А яны не паслухалі яго, але былі падманутыя Манасам, так што дапускаліся ліха горш, чым народы, якіх вынішчыў Господ перад абліччам сыноў Ізраіля. І прамовіў Господ праз паслугачоў сваіх прарокаў гэтыя словы: «За тое, што Манаса, цар Юдэі, дапускаўся такіх агіднасцей, найгоршых з усяго, чаго дапускаліся амарэі перад ім, і таксама за тое, што ён уцягнуў у грэх Юдэю ідаламі сваімі, таму вось што кажа Господ Бог Ізраіля: «Вось я навяду няшчасце на Єрусалім і Юдэю, так што у кожнага, хто пачуе, зазвініць у абодвух вушах яго. І працягну я над Єрусалімам вяроўку Самарыі і цяжар дому Ахаба, і вытру Єрусалім, як выціраецца міска, выціраецца і пераварочваецца дагары нагамі. Я адкіну рэшту спадчыны маёй і аддам яе ў рукі ворагаў яе, і будуць яны ў разарэнні і здабычай для ўсіх ворагаў сваіх. Бо яны рабілі ліхое перад вачамі маімі і працягвалі гнявіць мяне з таго дня, як выйшлі бацькі іх з Егіпта, аж па гэты дзень. Таксама ж Манаса праліў вельмі шмат нявіннай крыві, аж напоўніў ёй Єрусалім да краю, не лічачы грахоў, у якія ўцягнуў Юдэю, каб дапускалі яны ліхое ў вачах Господавых. А рэшта дзеянняў Манасы і ўсё, што ён зрабіў, і яго грэх, якога дапускаўся, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? І супачыў Манаса з бацькамі сваімі, і быў пахаваны ў садзе дома свайго, у садзе Озы, а па ім стаў царом сын яго Амон. Амон меў 22 гады, калі стаў царом, і цараваў ён у Єрусаліме 2 гады. Маці яго называлася Месалемет, дачка Харуса з Ятэбы. І дапускаўся ён ліхога перад абліччам Господа, як рабіў Манаса, бацька яго. І хадзіў усімі дарогамі, якімі хадзіў бацька яго. І служыў ідалам, якім бацька яго служыў, і пакланяўся ім. І пакінуў ён Господа Бога бацькоў сваіх і не хадзіў дарогаю Господа. І змовіліся супраць яго паслугачы яго і забілі цара ў доме яго. А народ зямлі забіў усіх, хто змовіўся супраць цара Амона, і выбралі сабе царом замест яго Осію, сына яго. А іншыя дзеянні Амона, што ён зрабіў, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? І пахавалі яго ў садзе Озы ў яго магіле, і па ім стаў цараваць сын яго Осія.